Дзень быў святы, яшчэ ад рання блінцы пякліся на сняданне, і ўжо пры печы з чапялою стаяла маці. Пад рукою таўкліся дзеці, заміналі або смяяліся, спявалі. Услон заняў сваё ўжо месца, на ім стаяла дежка цеста, а палоннік то і дзела па дежцы боўтаў жвава, смела і кідаў цеста ў сковородкі. Рукою маткі на ўслон шпурляліся аладкі, а дзеці іх даўно сачылі і на ляту блінцы лавілі. Якуб Колас, неўміручая новая зямля. Вырашылі з'ездзіць у мястэчка Дзівін, па-мясцоваму Дывін. Закончыліся харчы і купіць всякіх такіх смакотак. Ну вось, сябры, прыехалі з Дывіна і тое, што мы купілі. Паказваю. Комментировать не буду. Калі каму што цікава, задавайте пытанні. Скажу толькі, што вось гэта кобрынскае масла 3,39. Мы вельмі любім, яно рэдка бывае ў продажы. Яблоки на базаре 2,50. Муки беру много. 8 килограмм на месяц. Пеку сама хлеб. Это скумбрия. Ось 165 рублей. Цены, конечно. Вот мой сябр, наш сусед, едзе на працу. Вельмі я люблю, як ён на сваім гэтым матацыкле, як казачны герой. Ось, торопится по своих жыццёвых справах. Шчасця і радасці табе, спадар Анатоль, у тваёй стваральнай працы.